У гаспадарцы «Крошын» да сяўбы азімага рапсу пад ураджай 2020 года прыступілі прыкладна з тыдзень таму. На палях папярэдне ўнесены ўсе неабходныя ўдабрэнні – фосфарныя, калійныя і азотныя. Дажджлівае надвор'е такім работам толькі спрыяе, у глебе дастаткова вільгаці, а гэта добра для будучай усходжанасці насення. В 2018 году мы посеяли озимого рапса на 2019 год 580 гектар. В этом году мы планируем посеять 700 гектар. Вот. Сеем почему 700 гектар? Потому что эта культура рентабельная и высоко, если так сказать, высокооплачиваемая в денежном выражении. Семена у нас все гибриды, и это рапулевские и синдженты. Что можно сказать о том, что урожайность у них очень высокая. У нас за 3 года последних ниже 42 центнеров не было, ну, ниже не было урожайности. У Крошыне, а таксама на палях птушкафабрыкі «Дружба» пад азімы рапс адведзены самыя вялікія плошчы ў раёне. Усяго ж вырошчваннем гэтай культуры займаецца 10 гаспадарак. Сёлета ім належыць засеяць так званым чорным золатам 6 тысяч гектараў зямлі. На протяжении уже последних лет мы неплохо работаем по выращиванию озимого рапса. И как итог 2018 года мы получили на круг по 32,4 центнера с гектара. И вал озимого рапса семян составил более 16 тысяч тонн. Вот. Что хотелось бы сказать, что в Барановичском районе мы не можем больше сеять, чем 6 тысяч. Это оптимальная посевная площадь, потому что Барановичский район еще занимается возделыванием сахарной свеклы, а эти две культуры несовместимы. Поэтому удельный вес 6 тысяч в посевной площади, это занимает более 7%. Дарэчы, завяршыць сяўбу азімага рапсу як у Баранавіцкім раёне, так і ўвогуле па Брэсцкай вобласці плануецца да 25 жніўня.